Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра горад Беларусі Бабруйск. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Калі ласка, намалюйце партрэт горада. Бабруйск – адзін з самых славутых гарадоў Беларусі, у тым сэнсе, што ён вельмі шмат успамінаецца ў самых розных краінах свету. Вялікая габрэйская дыяспара, нават у такіх творах, як раманы Ільфа і Пятрова, то там заўсёды што параўноўваецца нешта з Бабруйскам, калі там адбываюцца дзеянні тыя ці іншыя звязаныя з фінансамі. Бабруйск горад, які славуты сваёй крэпасцю, але ён мае старажытную гісторыю. Ужо ў 12-13 стагоддзях знаходзяцца археолагі пра яго звесткі, пра тое, што ён быў часткай Менскага княства. Датуль даходзілі войскі, напрыклад, Глеба Менскага. Першы ўспамін пра яго адносіцца да 1387 году. Я маю на ўвазе ўспамін пісьмовы. Ён быў часткай Вялікага княства Літоўскага, і вялікі князь літоўскі Ягайла, а гэта год хрышчэння Літвы, ён аддае гэту воласць бабруйскую свайму брату Скіргайлу. Далей, канешне, гэта 16 стагоддзя. У 16 стагоддзі такія звесткі пра яго, што ён частка воласці рэчыцкага павету Менскага ваяводства. Ён з'яўляецца горадам, у якім адбывалася вельмі вялікае змаганне падчас казацка-сялянскай вайны сярэдзіны 17 стагоддзя. Гэты горад спачатку ўзялі войскі Богдана Хмельніцкага, а пасля вызвалілі войскі Януша Радзівіла. Гэта 1649 год. Ён вельмі моцна пацярпеў таксама ад казакоў Івана Залатарэнкі, і фактычна ва ўсіх войнах у Бабруйску былі вельмі вялікія страты. У 19 стагоддзі Бабруйск знакаміты тым, што была пабудавана знакамітая Бабруйская крэпасць. І тут, канешне, такая невялічкая пераклічка ёсць, а можа і такая значная пераклічка з Берасцейскай крэпасцю, пра што, я думаю, мы яшчэ пагаворым. І у 20 стагоддзі каля Бабруйску адбываліся важныя падзеі часоў савецка-польскай вайны і важныя падзеі, якія былі звязаныя з Другой сусветнай вайной. Пытанне акупацыі, халакосту і гэтак далей. І сёння Бабруйск – гэта горад рэспубліканскага падпарадкавання, адзін з такіх цэнтраў Магілёўскай вобласці, самы большы беларускі горад пасля абласных. Раскажыце пра славутыя гістарычныя мясціны. Калі сёння любы чалавек ён прыязджае ў Бабруйск, ён наведвае эту Бабруйскую крэпасць. Што такое Бабруйская крэпасць? Значыць, 1810 год. Расійская імперія, якая на той момант далучыла Беларусь, рыхтуецца змагацца з Напалеонам. Відавочна, што ў расійскай імперіі ёсць толькі дзве магутныя крэпасці, гэта Рыга і гэта Кіеў. А паміж Рыгай і Кіевам, нічога няма. Таму ў экстранным парадку закладаюцца дзве вялікія фартэцыі. Гэта Бабруйск і гэта Дзвінск, сённяшні Даўгаўпілс. Пачынае будаваць крэпасць інжынер і гісторык знакаміты Тэадор Нарбут. А Тэадор Нарбут, ён напісаў 10-тамовую гісторыю Літвы, ён увогуле знакаміты як гісторык больш, хоць ён быў вайсковым інжынерам. І вельмі цікавы момант, што ён стварыў праект крэпасці, але ўлады прызначылі будаўніцтва крэпасці на месцы старога гораду. І увесь стары горад, гэта 1810-1812 год, увесь стары Бабруйск, разам з Бабруйскай ратушай, з Бабруйскім рынкам, з гандлёвымі радамі, ён увесь закатваецца пад будаўніцтва гэтай крэпасці. Крэпасць магутнейшая, яна будуецца, яна павінна быць стрымаць напалеонаўскую армію. І так, дарэчы, і здарылася. У 1812 годзе 4-месяцовая аблога напалеонаўскім войскам нічога не дала. Бабруйск выстаяў. На сённяшні момант гэта шэраг такіх будынкаў, якія размешчаны ў пэўным такім
парадку. Там ёсць пахаванні жаўнераў вялікія вось часоў там савецка-польскай вайны. Там ёсць пахаванні часоў другой сусветнай вайны. Будынкі, на жаль, у занядбаным стане знаходзяцца, аднак яны з'яўляюцца выдатнай здымачнай пляцоўкай. Вось калі гістарычныя фільмы там ці нейкія баевікі, гэта Бабруйская крэпасць. Там проста прыязджаюць туды здымаць. Адна з такіх славутых мясцінаў Бабруйска гэта вось ягоны тэатр. Імя Дуніна Марцінкевіча, вось гэты тэатр, дзе сапраўды збудавана ёсць сцэна і дзе ёсць месца для правядзення тэатральных фестываляў, нават міжнароднага ўзроўню. Ну і, канешне, Бабруйскі краязнаўчы музей. Не магу не акрэсліць габрэйская супольнасць Бабруйска. Сапраўды, мы ўжо трошкі казалі тут пра Ільфа Пятрова, пра тое, якім чынам там у Бабруйску праводзяцца розныя фінансавыя трансакцыі. Сярэдзіна 19 стагоддзя насельніцтва Бабруйску на 70% габрэі. 70% – это самы высокі працэнт па ўсёй Беларусі. Ну, это фактычна такі вось габрэйскі горад, паўсюль гучыць ідыш, 40 сінагогаў. Ось цэнтральна, дарэчы, сінагога Бабруйску, і гэта да сённяшняга часу захаваўся будынак, даволі вялікі малітоўны дом. І трэба сказаць, што габрэйская супольнасць у Бабруйску, яна вызначалася сваім дынамізмам. То бок бабруйскія габрэі, яны прысутнічалі фактычна ва ўсіх частках імперыі. Чаму? Па законе не было магчымасці выязджаць за межы гэтай аселасці. Але яны былі даволі заможныя, і купцам першай і другой гільдыі дазвалялася. Таму, калі габрэй прыязджаў у Петербург ці ў Маскву, то ён з Бабруйска. Таму што, заможныя, вось гэта такое вось было ў іх рэнамэ. Ну і таксама мы павінны сказаць, што Другая сусветная вайна падрубіла вось гэту такую колькасць габрэяў, у тым сэнсе, што нацысты знішчылі. Бабруйскае гета адно з найбольшых. А яшчэ была эміграцыя ў савецкія часы. І на сённяшні момант з больш чым 200-тысячнага гораду толькі каля 2000 габрэяў жыве ў Бабруйску. Можете пералічыць некаторыя залатыя імёны. З Бабруйскам звязаны з Бабруйшчынай, як я ўжо казаў, Дунін Марцінкевіч. Ось ён нарадзіўся і жыў там, пэўны час вучыўся. Такі вось археолог, як Зар'ян Даленга Хадакоўскі. Ён быў звязаны з Бабруйскам. Знакамітыя людзі, якія датычацца там беларускага спорту. Там ёсць цэлая там такая плеяда імёнаў, там баскетбалісты, там іншыя. Трэба сказаць, што з Бабруйскам звязаныя гісторыя роду Грынявіцкіх і гэтак далей, якія там перасяляліся шляхты. Таму, канешне, на сённяшні момант мы можам сказаць, што для нашай краіны гэта горад вельмі значны, яго вельмі цікава наведаць. Некалькі слоў, што параіце наведаць? Трэба наведаць краязнаўчы музей і тэатр. У краязнаўчым музеі ёсць экспазіцыя, якая ўсю гісторыю Бабруйска, тым больш музей 100годдзя святкуе ў гэтым годзе. Ну і тэатр паглядзець беларускія спектаклі. Бабруйску амаль 640 гадоў. Дзякуючы Ільфу і Пятрову, літаратурная знакамітасць. Тут жылі і працавалі Міхась Ленькоў і Пімен Панченка. Бабруйская крэпасць стала турмой для часткі дзекабрыстаў, а ў часы Другой сусветнай вайны канцэнтрацыйным лагерам. Шталах нумар 131. Абавязкова завітайце ў габрэйскую сталіцу Беларусі. Наведайце сінагогу, якой больш за 200 гадоў, і габрэйскі дворык. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!